Ёсць у гісторыі такія персанажы, якія нібыта і не былі вялікімі уладарамі, не выйгравалі вялікіх бітваў, не перакульвалі свет выбітнымі навуковымі адкрыццямі, але якія заўсёды былі побач з самымі важнымі падзеямі свайго часу. Дык ці мог, гэтая праграма будзе пра цябе? Падкалоў. Не, сённяшні наш выпуск не пра гісторыкаў, а пра тых, хто гісторыю стварае. Вось жа, такіх вось персанажаў некаторыя называюць героямі, іншыя, наадварот, вялікімі няўдачнікамі. І сёння мы паспрабуем разабрацца, хто з іх бліжэй да праўды. Наш сённяшні герой – сын вялікага князя, які па выніку свайго жыцця стаў, нават цяжка сказаць, кім ён стаў. Пакінем гэты адказ вам, шаноўныя гледачы. Мы ж выкарыстаем яго, каб глыбей раскрыць заблытаны свет палітычнай, а можна нават сказаць і цывілізацыйнай барацьбы у вялікім княстве літоўскім часоў Вітаўта і Ягайлы. О, дык сёння праграма пра Вітаўта будзе? Да не, ты што? Вітаўт, ён жа вялікім быў. На яго аднаго выпуска не хопіць. Пагаворым сёння пра ягонага стрыечнага брата Андрэя Альгердавіча, які ў гісторыю ўвайшоў пад імем Андрэй Полацкі. Ну, хоць не пра Радзівілаў, ды і то і добра. Першы факт з біяграфіі Андрэя Полацкага дае надзею на цікавы працяг. Ён быў старэйшым сынам князя Альгерда. Ну, такі сабе факт. Давай наступны. В сэнсе такі сабе. Сын самого Альгерда, старэйшы. Гэта значыцца, што ў будучым ён павінен стаць валадаром адной з буйнейшых еўрапейскіх дзяржаваў. Вялікае княства літоўскае. Вельмі важны факт. Адзінае, што на момант нараджэння Андрэя Альгерд яшчэ не быў вялікім князем. На той момант, это 1320-е гады, у ВКЛ руліў ягоны бацька. Ну і, адпаведна, дзед Андрэя, магутны і ўпэўнены ў сабе палітык князь Гедымін. У вялікіх князёў літоўскіх быў тады зразумелы вектар пашырэння сваіх уплываў на ўсход, у глыб рускіх земляў, бо базавая канфігурацыя ВКЛ дазваляла рабіць гэта лёгка. Таму Альгерда, бацька Гедымін, жаніў на віцебскай князёўні Марыі і такім чынам зрабіў сына князем магутнага старадаўняга рускага горада на Двіне. Ну? Што ну? Горад які? Ну, я ж сказаў, віцебская князёўна, значыцца горада Віцебска. Для Альгерда, які прыехаў з Літвы, хутчэй за ўсё вельмі важна было стаць максімальна сваім у праваслаўнай прасторы Віцебска. Таму сваіх дзяцей ён называў праваслаўнымі імёнамі. Вось жа першы сын атрымаў імя Андрэй, наступныя Канстантін, Фёдар, Дмітрый і Агрыпа. Вось некаму не пашэнціла. А мо ён выглядаў хваравіта? Хто? Ну той, якога Грыб быў. А, Агрыпа. Не, ну это імя старадаўняе лацінскае такое, Агрыпа. Калі Андрэй крыху падрос у Віцебску, Альгерд зрабіў сына пскоўскім князем. Такім чынам ён абяцаў пскавічам абарону ад крыжакоў. Але Андрэй у Пскове прасядзеў недоўга. Усяго праз год вызвалілася месца ў Полацку, і ён стаў полацкім князем. Ну, Полацк, прывітанне! Вітайце свайго князя, я прыбыў! Зараз мы тут развернемся з новаўвядзеннямі, інавацыямі, інвестыцыямі. Вы аж пішчэць усе будзеце ад радасці. Так, а цяпер збярыцеся ўсе ў кучку. Зробім фатаграфію для летапіса. Нестар прасіў. Ну і пакажыце, дзе ў вас тут Еўфрасінецкі манастыр. Там, кажуць, булачкі класныя і сыркі. Дык ён з Расіі ў Беларусь прыехаў? Не было тады такіх разуменняў. Расія, Беларусь, Пскоў, Полацк – это ўсё былі старадаўнерускія княствы ў рознай ступені залежнасці ці незалежнасці ад Літвы. Дзесьці ў 1345 годзе Альгерд становіцца вялікім князем літоўскім і з'язджае з Віцебска ў Вільню. Ён кіраваў сваёй дзяржавай удвух разам з братам Кейстутам. Унікальная, дарэчы, сітуацыя для тагачаснай Еўропы. Два князі некалькі дзесяцігоддзяў дзялілі ўладу і ні разу не пасварыліся.
Кейс тут у гэтым тандеме больш адказваў за разборкі з крыжакамі, з захадам, а Альгерд за пашырэнне ўплываў на Русі. Такі сабе менеджер па рускіх пытаннях. І вось тут старэйшы сын Альгерда Андрэй Полацкі стаў галоўнай апорай бацькі. Ён кіраваў самім Полацку, наладжваў сувязі з рускімі князямі, хадзіў разам з бацькам у паход супраць манголаў і біўся ў знакамітай бітве на сініх водах, па выніку якой ВКЛ адышлі здаравенныя кіеўскія землі. Таксама з бацькам хадзіў у знакамітыя паходы на Маскву. Масква тады пачынала падымаць галаву і выказваць амбіцыі на збіранне рускіх земляў, і трэба было ёй крыху прыструніць. Нормально там трэба было прыструніць. Цяпер бачыце, што робяць? Альгерд зрабіў па максімуму, што мог у той сітуацыі. Ён 3 разы хадзіў у паход на Маскву, а апроч гэтага ўзяў пад свой уплыў вялікія гарады Бранск, Старадуб, Чарнігаў, Смаленск і пасадзіў там на сталец сваіх сыноў. Маладыя альгердавічы выраслі ў праваслаўнай традыцыі, таму лёгка пражываліся на чале рускіх гарадоў. І ўсё складвалася добра. Паходы прыносілі даход, інтрыгі пашыралі тэрыторыю, пакуль у 1377 годзе стары ўжо князь Альгерд не памёр. І па здаровай логіцы і па звычаях Русі ён мусіў перадаць сваю ўладу старэйшаму сыну, князю Андрэю. Андрэю на той момант за 50, ён вопытны палітык і заслужаны ваяр. Самы час. Дарагія палачане, поеду я хутка ад вас. Вы самі ўсё разумееце, я ж найстарэйшы сын у бацькі, без 5 хвілінаў вялікі князь. Мне добра тут у вас жылося, але нельга стаяць на месцы, трэба рухацца ўперад, дасягаць новых вышыняў. Прапаную тост за мяне. Што? Гэны руды смаркач? Яны ўвелі што, ўсе падурнелі ці што? Як можна? Але Альгерд здзівіў усіх і перад смерцю выбраў сваім пераемнікам старэйшага сына ад другога шлюба, князя Ягайлу. Чаму ён так зрабіў, гісторыкі да гэтага часу спрачаюцца. Магчыма, паўплывала другая жонка Альгерда, Ульяна, якая, відавочна, больш хацела, каб князем вялікім стаў яе сын. Магчыма, да гэтага быў больш схільны літоўскі двор, які не хацеў прымаць у сябе ўжо моцна праваслаўленага князя Андрэя. А можа быць, як часам узгадваецца ў летапісах, Альгерд проста больш любіў вясёлага, маладога, рудога сына Ягайлу. Выбарчая сістэма ў іх кульгала. Ды нармальная сістэма, рудых і трэба выбіраць. Можа, Альгерд так і падумаў. І вось тут у Андрэя Полацкага, які большую частку свайго жыцця спакойна пракіраваў у горадзе на Дзвіне, раптам пачаліся гарачыя дзянькі, бо, відавочна, ён рашэнне бацькі не прыняў і падняў паўстанне. Але ў Ягайлы сілаў было больш, і па выніку магутны полацкі князь вымушаны быў збегчы са сваёй вотчыны, дзе кіраваў шмат год. Ён збег на паклон да былога ворага, маскоўскага князя Дзмітрыя, будучага Данскога. Данскі прымае Андрэя пад сваю апеку, дазваляе яму заняць пскоўскі пасад, але пры гэтым, што цікава, пакідае за ім тытул вялікага князя Полацкага. Заўважце, не проста князя, а вялікага князя. Такім чынам прызнае яго кіраўніком ВКЛ, які часова проста не можа заняць свой пасад. Дык полацкім ці літоўскім? Тут не так важна. Важна, што вялікі. Важна, што на тэрыторыі ВКЛ ёсць яшчэ адзін вялікі князь. А дзе ён сядзіць там, у Вільні ці ў Полацку, гэта не так істотна. І так супала, што вопытны палкаводзец Андрэй Полацкі моцна прыдаўся Дмітрыю Данскому ў адной з важнейшых падзеяў ягонага жыцця. На той момант адной з самых важных пагрозаў для маскоўскага княства была Залатая Арда, з-пад уплыву якой Масква хацела выбрацца. Джима, я не разумею, от што ты як не свой, ей-богу. Я трошка у тебя поживу, вярну Полацк, и поеду туды. У мяне да цябе, кстати, хорошее деловое предложение. Послухай, союзное государство. Хорошо звучит, а? Вот я походжу. Ходи.
Ты за меня переживаешь? А ты ж сам-то не знаешь, что татары на тебе готовят нападение. М? Хочешь, я тебе покажу, откуда готовится нападение? Холопы, несите карту! У 1380 годзе Андрэй Полацкі ўзначаліў правае крыло рускай дружыны у знакамітай бітве на Куліковым поле супраць манголаў. Летапісцы адзначаюць вялікую мужнасць літоўскіх князёў, а Андрэй Полацкі ў той бітве быў разам з братам Дмітрыем. І вырашальную ролю гэтых князёў у той бітве. Бо ў нейкі момант левы фланг рускага войска адступіў, і каб не вытрымка альгердавічаў, не ясна, як было б далей. Дык кажуць, у інтэрнэце не было такой бітвы. Ну так, у інтэрнэце не маняць. Добра, што вы чытаеце інтэрнэт. На самой справе ёсць пэўныя сумневы ў дачыненні да гэтай бітвы, бо да гэтага часу не знойдзена яе месца, няма археалагічных знаходак, а таксама у гістарычных летапісах мала пра яе ўзгадак. Таму ёсць падазрэнне, што было неяк па-іншаму, не так, але пакуль што кансэнсус гісторыкаў кажа пра тое, што была нейкая важная бітва, якая паўплывала на адсланенне маскоўскага княства ад Залатой Арды. Вось жа іронія лёсу ў тым, што на баку татараў у гэтай бітве мусіў выступаць Ягайла. Але ён з войскам чамусьці не паспеў дайсці да месца бітвы. Ну, ці не хацеў паспець дайсці. Андрэй Полацкі хутчэй за ўсё хацеў бы сустрэцца на поле бітвы са сваім братам. Эмоцый у яго хапала. Ведаем, напрыклад, што крыху раней ён дапамагаў князю Дмітрыю адбываць у ВКЛ Старадуб і Трубачэўск. Відаць, моцна пакрыўдзіўся на Ягайлу. Дык ён што, здраднік нейкі? Ну, гэта ж палітыка, яна такая, мусіш служыць, каму служыш. Хаця наўрад ці канкрэтна гэтыя заданні радавалі Андрэя. А далей сачыце за рукамі і будьце уважлівыя, таму што падзеі імкліва паскараюцца. У 1381 годзе князь Кейштут, ну, той самы, які кіраваў у ВКЛ разам з братам Альгердам шмат год, адсунуў ад улады свайго пляменніка Ягайлу і сам стаў вялікім князем. У той жа час у Полацку палачане выгналі з горада Ягайлавага стаўленіка Скіргайлу. І Андрэй Полацкі змог з трыумфам вярнуцца на радзіму і зноўку стаць князем у сваім ужо амаль што родным горадзе на Дзвіне. Ну, прывітанне, Полацк! Я зноўку тут! Зноўку прыехаў княжыць! Даўно мяне тут не было! Ох, але я з радасцю прыбыў до вас! Где был? Ну, в Москве был по делам, там вот прикупил себе что-то там, але гэта не важно, слухайте. А ты что хотел сказать? Что? Зноў? Колькі ж можна? Люди! Не верьте гэтым рудым! Ах! Але радасць была нядоўгая, бо ўжо праз год Ягайла здолеў хітрасцю перамагчы старога Кейстута, хутчэй за ўсё забіў яго, пасля чаго зноўку усеўся на сталец ВКЛ. А яшчэ літаральна праз год, у 1383 годзе, палякі нечакана прапанавалі Ягайлу стаць польскім каралём. Ну і той, канешне, пагадзіўся. Такі вось нечаканы каскад падзеяў. Перыяд быў турбулентненькі. Шатала ўсіх туды-сюды. Ох, галава ажно ходырам ходзіць. Трымайцеся, коцікі, бо далей будзе яшчэ больш. Андрэй Полацкі ў гэтай сітуацыі зноўку апынуўся адзін. Зноўку супраць Ягайлы. І зноўку не пабаяўся падняць паўстанне. Толькі цяпер ён выступаў не проста як абаронца інтарэсаў рускага насельніцтва ВКЛ, але як абаронца інтарэсаў усяго ВКЛ, бо Ягайла быў гатовы зліць незалежнасць свайго княства за польскую карону. Андрэй падключыў усе магчымыя сувязі, пайшоў на паклон да крыжацкага магістра, нават назваў яго родным бацькам, завязаў саюз са смалянамі, з іншымі рускімі князямі і сабраў досыць немалое войска. Войска Андрэя Полацкага замацавалася ў Лукомлі, дайшло да Ашмян і нават даходзіла да Вільні. Магчыма, тут мог здарыцца зорны час князя Андрэя Полацкага. Ён, старэйшы сын вялікага князя Альгерда, паспяховы военачальнік, герой Кулікоўскай бітвы, супервопытны палітык ідзе ратаваць літоўскі сталец, прадстаўляючы інтарэсы як рускага, так і літоўскага насельніцтва Вялікага княства Літоўскага. Але не атрымалася.
Больш хітры Ягайла здолеў сабраць большую кааліцыю, уключыўшы ў яе ў тым ліку магутнага князя Вітаўта і разбіў Андрэя Полацкага. Самого Андрэя схапілі і кінулі ў вязніцу Хенцінскага замка, руіны якога і да сённяшняга дня стаяць пад польскімі кельцамі. Такія вось зігзагі лёсу. 7 год праседзеў Андрэй Полацкі ў падзямеллі пад кантролем князя Ягайлы. Калі ўзгадаць, як нечакана ў падобнай сітуацыі памёр князь Кейстут, а таксама ўспомніць, колькі год было ўжо Андрэю Полацкаму, шансаў на выратаванне у полацкага князя амаль што не было. Але здарыўся цуд. Праз 7 год князь Вітаўт папрасіў у Ягайлы адпусціць вельмі ўжо старога вязня, і Ягайла пагадзіўся. Хутчэй за ўсё, гэта быў час умацавання ўлады Вітаўта, і таму яму патрэбныя былі вопытныя палітыкі, асабліва на рускім кірунку. Вось вялікі князь і пасадзіў стрыечнага брата ў Пскове, дзе гараджане яго радасна прынялі. Атрымалася так, што кар'ера Андрэя Полацкага пачалася ў Пскове і скончылася таксама там. І ўсё, гэта канец. Ну, вы што? Гэта ж 14 стагоддзе, эпоха волатаў і герояў. У тыя часы ніхто ў ложку не паміраў. У 1399 годзе князь Вітаўт сабраў магутнае войска і пайшоў вайной супраць аслабелай тады Залатой Арды, каб канчаткова замацавацца на ўкраінскіх землях. Два варожыя войскі сустрэліся на рацэ Ворскла, это цяпер Палтаўская вобласць, 12 жніўня 1399 года. І гэтая дата стала адной з самых цёмных у гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Перамога ў гэтай бітве зафіксавала Вітаўта як аднаго з самых буйных уладароў Еўропы. Ён змог бы выйсці з-пад фармальнага падпарадкавання Ягайлы і польскага каралеўства, а пасля стварыць сваё каралеўства, літоўска-рускае. Але ў той бітве войскі ВКЛ былі разбітыя. Не проста разбітыя, а цалкам знішчаныя. Сам вялікі князь Вітаўт ледзьве пазбег смерці. А вось Андрэй Полацкі застаўся ляжаць на палях Палтаўшчыны. Ён памёр як сапраўдны рыцар са зброяй у руках. Яму на той момант было каля 80 гадоў. Такая вось пакручастая гісторыя асобна ўзятага князя, які мусіў стаць валадаром вялізнай дзяржавы, а стаў... Ну, а кім ён стаў? Можа быць, абаронцам інтарэсаў Русі ў ВКЛ, бо меў амбіцыі стварыць асобнае рускае каралеўства, ці абаронцам інтарэсаў Літвы супраць польскіх уплываў, а можа быць, змагаром з манголамі? Ён жа ўдзельнічаў у буйнейшых бітвах супраць Залатой Арды свайго часу. Ці здраднікам, які пайшоў на службу да маскавітаў. Чый ён агулам герой? Маскоўскі, бо выйграў Кулікоўскую бітву, ці літоўскі, загінуў жа пад Ворсклай, ці полацкі, ён жа шмат год кіраваў у Полацку. Нейкі мутны персанаж. Пра яго хоць ведае нехта. Ну мы цяпер ведаем. Ну, чаму? У Полацку, напрыклад, яму стаіць помнік, а гісторыкі перыядычна звяртаюцца да ягонай біяграфіі. Яна вельмі важная для свайго часу. Гісторыя агулам капрызная штука. Можа узвысіць да аблокаў, а можа пакінуць на ўзбочыне. І не заўсёды гэта залежыць ад цябе. Але стратэгія Андрэя Полацкага выглядае не горшай. Ён не апускаў рукі ні ў якай сітуацыі, змагаўся да канца, да апошніх сваіх 80 год. Нягледзячы на тое, што гісторыя пастаянна спрабавала скінуць яго з палітычнай арэны. Можа быць, таму і ўвайшоў у гэтую гісторыю. І мы яго памятаем праз стагоддзі.